Добрый вечер, сябры. Прывітанне ўсім. Буслік, ты ўжо павіншаваў гледачоў са святам? Пакуль не. Дык давай віншаваць хутчэй. Давай. З днём перамогі, сябры. З галоўным святам, якое сёння адзначаецца. Рыся, а чаму дзень перамогі лічыцца галоўным святам? Рмал, ты не разумееш, Буслік? Ну, шчыра кажучы, не. Вон топа ў сваіх камп'ютарных гульнях кожны дзень па некалькі разоў перамагае. Што ж атрымліваецца, яму кожны дзень свята адзначаць? Рмал, Буслік, перамога ў гульнях і сапраўдная – гэта зусім розныя рэчы. А называюцца яны аднолькава? Не, сённяшні дзень перамогі з вялікай літары. Ён такі адзіны. А чаму ён адзначаецца сёння? Бо менавіта 9 мая 1945 года скончылася страшная вайна. І дзякуючы перамозе, якая тады адбылася, мы зараз жывём пад мірным небам і маем усё, што ў нас ёсць. Можам вучыцца, займацца ў гуртках, гуляць з прыгожымі цацкамі, ласавацца прысмакамі. Рыся, я не разумею. А падчас вайны у дзетак усяго гэтага не было? Кажу табе, гэта быў страшэнны час. Ай. Добрый вечер, деточки мои любые кветочки, и с великим святом усіх. Прывітанне, дзядулечка. Добрый вечер. І вас з днём перамогі. Ой, дякую. Дзядуля, Рыся толькі што сказала мне, што падчас вайны у дзетак не было магчымасці вучыцца, і цацак не было, і прысмакаў. Гэта так? На жаль так, Буслік. Пакуль на нашай зямлі ішла вайна, дзеткі толькі марылі пра магчымасць хадзіць у школу, сядзець у прыгожых класах побач з сябрамі і слухаць настаўнікаў. Бо школы амаль не працавалі. Так. А што наконт прысмакаў? О, у тыя часы, Буслік, дзеткам і хлеба не хапала. Таму самы звычайны хлеб здаваўся ім смачней смачнага. І цацак тады дзеткам не хапала. Так, менавіта. Цацак было зусім мала, ды і тыя толькі самаробныя. Таму яны выглядалі значна горш, чым цяперашнія вашы. Ну, Бедныя былі дзеткі ў тыя часы. Проста немагчыма ўявіць, што такое адбывалася на самой справе. Рмал, гэта быццам сцэнарый фантастычнага фільма жахаў. але ўсё такі было, кветачкі мае. Ой, дзеткам тады, напэўна, было так страшна. Так? Безумоўна, нават самым храбрым. Слухайце, дзядуля, а тыя часы больш не вернуцца? Не хвалюйся, Буслік. Дарослыя робяць усё, каб на нашай зямлі у малых было спакойнае і шчаслівае дзяцінства. Дзядуля, а чым мы можам дапамагчы дарослым? Ой, а я таксама хачу рабіць штосьці, каб захоўваць мір. Ой, малайцы, разумнікі мае. І сапраўды вы можаце дапамагаць дарослым. Што для гэтага трэба, Рмал? Мы з гледачамі уважліва слухаем. Па-першае, вам трэба старанна вучыцца, каб вырасці адукаванымі людзьмі. Гэта мы будзем рабіць з задавальненнем. Ага. Па-другое, вам трэба больш цаніць тое, што вы ўжо маеце, і рэчы, і цацкі. Мы пастараемся быць вельмі акуратнымі, дзядуля, бо ўсе нашы рэчы і цацкі – гэта чыясьці праца. О, так, Рыся, так. Дзядуля, але ў гэта ўсё звычайныя дзіцячыя абавязкі. Мы здатныя на штосьці большае. Во як! Тады вось яшчэ адно вельмі важнае і адказнае для вас заданне. Гаварыце, мы справімся. Вы, кветачкі мае, павінны заўсёды слухацца
слухацца старэйшых і старацца ніколі не сварыцца з сябрамі, ну, дакладна не біцца. Ну, зусім не сварыцца, ну, гэта складана. Пабіцца нельга нават калі пакрыўдзілі, Рмал. Ці нават калі трэба за кагосьці заступіцца? Кветачка моя, бойка гэта не выйсце. Заўсёды трэба старацца дамовіцца. Шукаць мірнае выйсце. Менавіта, бо вы не ворагі, а разумныя дзеткі, якія нарадзіліся пад мірным небам і вырастаеце ў краіне, якая супраць любых войнаў. Дзякуй за тлумачэнне, дзядуля. Мы ўсё запомнілі. Так. Цяпер ты зразумеў, Буслік, чаму Дзень перамогі самае важнае свята? І я зразумеў, усе гледачы. Мы вырасцем і не дапусцім, каб на нашай зямлі пакутавалі дзеці. Ой, якія цудоўныя ў мяне дзеткі. А зараз, дзядуля, давайте паглядзім мультфільм. О, добрая прапанова. Глядзім, сябры. Сябры, ад усіх калыханачных жыхароў яшчэ раз віншуем вас з вельмі важным святам. З Днём перамогі! А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі, на мяккія падушачкі, пад цёплыя коўдрачкі. Глядзець спакойныя, каляровыя, мірныя сны. Рмал, дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.